Філіял Ліновская сельская бібліятэка працягвае ўдзел у акцыі «Кожная пятніца роднае сваё». У сакавіку 2026 года споўнілася 130 гадоў з дня нараджэння беларускага паэта, празаіка, драматурга, народнага пісьменніка Беларусі Кандрата Крапівы. Кандрата Крапіву называюць беларускім эзопам ці крыловым. Яго пяру належыць шмат вершаваных твораў, п'ес, баек. Кандрат Крапіва, ганарысты Парсюк. Бывае, правда, вочы коле. Разгнаў пастух свіней у поле. Адзін вялізарны Парсюк, які аббегаў вёску всю, за раніцу абшнырыў за вуголле, цяпер такімі выгляд важны, што носа не дастаць і сажнем. Вышэй за ўсіх ён сам сябе лічыў, а што ў самога на лычы не бачыў. І вось адзін тут падсвінак, які заважыў бруд раней, і кажа: «Дзядзечка, твой лыч у брудзе, нязграбна ж гэта між свіней. А што, калі заважаць людзі?» Парсюк наставіў хіп. Парсюк раз'юшан. «Цераз цябе я чырванець прымушан? Такое мне сказаць адважацца немногія. Дык гэта ж дэмагогія». Парсюк нашлаецца, не дараваць клянецца. І месца мокрага, крычыць, не застанецца. Ты мой свінячы гонар закрануў. І так ён пад свіняка грызянуў, што той за сажняў 5 адскочыў. Парсюк не надта быў ахвочы глядзецца праўдзе ў вочы.